Сёння хапае людзей, якія кажуць пра тое, што ў Беларусі недастаткова беларускай мовы, недастаткова беларускага слова, недастаткова беларускага кантэнту. Але ўсё пазнаецца ў параўнанні. Калі, напрыклад, Івану Луцкевічу, правадыру беларускага руху пачатку 20-го стагоддзя, хоць на гадзіну папынуцца ў Беларусі, мяркую, ён ганарыўся б тым, чаго беларусы дасягнулі. У тым ліку, дзякуючы яму, пачынальніку гэтага руху напаўнення Беларусі Беларусю. І найперш беларускім друкаваным словам. Іван Луцкевіч разам з братам Антонам стваральнік першай беларускай партыі, беларускай рэвалюцыйнай, беларускай сацыялістычнай грамады. Стваральнік і пачынальнік першай легальнай беларускай газеты «Нашай долі» і далейшым «Нашай нівы», якая выйшла амаль 120 гадоў таму назад. Стваральнік першай беларускай гімназіі і беларускага музея. Адзін з айцоў Беларускай Народнай Рэспублікі. Ён актыўна дзейнічаў усяго 16 гадоў і заўчасна памёр у 38. Пахаваны на чужбіне ў Закапане. Апошняй яго марай было вяртанне ў Вільню. І сёння у нас маецца магчымасць выканаць яго апошняе жаданне, ці як мінімум належным чынам ушанаваць. Іван Луцкевіч нарадзіўся у сям'і былога вайскоўца, чыгуначніка 9 чэрвеня 1881 года ў Шаўлях. Яго сям'я у сувязі з працаю бацькі шмат ездзіла па расійскай імперыі, таму Іван паспеў павучыцца і ў Лібаве, і ў Менску, дзе сям'я набыла дом. І ў гімназіі ў Менску Івана Луцкевіча вельмі здзіўляла, што вучні лічаць сябе або расейцамі, або палякамі ў залежнасці ад веравызнання, хоць усе яны паходзяць адсюль, з Беларусі. І ў гэтых абставінах Іван Луцкевіч, які з дзяцінства ведаў творы першага нашага класіка Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, з якім яго бацька сябраваў, ён разумеў, што з'яўляецца беларусам, адчуваў гэта і хацеў, каб яшчэ больш людзей зразумелі, што яны насамрэч беларусы, народжаныя на беларускай зямлі, якія ведаюць з дзяцінства беларускую мову. Таму ён разам з братам Антонам засноўвае ў Менскай гімназіі гурток, які выхоўваў нацыянальную беларускую свядомасць. Некалькі маладзёнаў, пачынальнікі руху, які хутка ахопіць усю Беларусь. Быў гэта 1897 год. У гэты год Іван Луцкевіч пазнаёміўся з вельмі важнымі для сябе людзьмі. Карусём Каганцом, сынам удзельніка паўстання 1863-64 года, як і дзядзька Івана Луцкевіча, якія распавядалі гэтыя гераічныя гісторыі, памяталі пра барацьбу, яшчэ зусім нядаўна, якая трывала на нашай зямлі. І археолагам Тартурам, які распавёў Івану сакрэт, што ў глыбіні беларускай зямлі багата скарбаў, якія толькі і чакаюць, каб іх знайсці. І ў далейшым Іван Луцкевіч паставіў гэтую справу на паток і пераўтварыў, каб старажытныя скарбы нашай зямлі працавалі на новае пакаленне, прыносілі карысць беларушчыне. Таксама ў Менску Іван Луцкевіч стаў сведкам пахавання паэта Янкі Лучыны, беларускага паэта, які пісаў па-беларуску пра Беларусь. І вось менавіта яму Іван Луцкевіч і прысвяціў сваю першую вельмі важную далейшым для ўсёй Беларусі справу. Ён выдаў зборнік, вязанку Янкі Лучыны з уласнай прадмоваю. Іван Луцкевіч быў адным з найбольш адукаваных прадстаўнікоў маладога беларускага руху. Ён скончыў той жа юрыдычны факультэт у Пецярбургскім універсітэце, які ў свой час завяршыў і Кастусь Каліноўскі. У далейшым скончыў яшчэ археалагічны інстытут
і працягнуў навучанне ў Вене, дзе пазнаёміўся з прадстаўнікамі украінскага нацыянальнага руху, якія заставаліся яго сябрамі цягам усяго жыцця. Іван Луцкевіч лічыў найбольш блізкімі народамі да беларусаў, літоўцаў і украінцаў, якія былі таксама прыгнечаны, якія разам з намі складалі Вялікае княства Літоўскае, пра аднаўленне якога Іван Луцкевіч першапачаткова і марыў. Але ў далейшым яго мара выйшла за межы Вялікага княства Літоўскага, і ў часы Першай сусветнай вайны ён зразумеў, што неабходна незалежнасць Беларусі, паколькі літоўцы не захацелі, не пажадалі укладаць агульны саюз і аднаўляць разам Вялікае княства Літоўскае. Падчас навучання ў Пецярбурзе Іван Луцкевіч загарэўся рэвалюцыйнымі ідэямі, вельмі папулярнымі сярод моладзі. І ў выніку, пасля майскай дэманстрацыі трапіў у турму Кресты. 4 месяцы ён правёў там і ў выніку падарваў сваё здароўе, захварэў на сухоты, і гэтая хвароба пра 16 гадоў знішчыла яго. Але гэтыя 16 гадоў ён працаваў вельмі плённа і зрабіў столькі, колькі да яго не зрабіў ніхто для беларускага руху. Пасля таго, як Іван Луцкевіч выйшаў з Крестоў, ён вырашыў заснаваць рэвалюцыйную грамаду, беларускую рэвалюцыйную грамаду, беларускую партыю разам са сваімі сябрамі, сваім сябрам Івановскім, які ў выніку здолеў угаварыць Івана, што неабходна пачынаць ад пачатку, ад фундамента, ад культуры. І таму Іван Луцкевіч вырашае, што сапраўды неабходна на пачатку адукоўваць людзей, каб яны зразумелі, для чаго ім спатрэбіцца свая зямля, кіраваць сваім краем. І Іван Луцкевіч наступныя гады прысвячае менавіта гэтаму. Падчас рэвалюцыі 1905-1907 гадоў расійскай імперіі Іван Луцкевіч, які знаходзіўся на той час на нелегальным становішчы, мяняў свае прозвішчы, разам з братам Антонам засноўвае «Нашу долю», газету. Да гэтага ў іх ужо была спроба заснаваць газету «Свабода», якая правалілася. І вось «Наша доля» выходзіць першая легальная газета, пасля таго, як цар вымушаны быў даць пэўныя свабоды ў расійскай імперіі, у тым ліку свабоду слова, друку. І браты Луцкевічы гэтым карыстаюцца. Аднак наклад «Нашай долі» быў арыштаваны паліцыяй, і здавалася ўсё. На гэтым хто б іншы склаў рукі і перастаў далей працаваць. Але не браты Луцкевічы, не Іван. Наадварот, для яго гэта паслужыла стымулам для далейшага дзеяння. Іван Луцкевіч лічыў, што лепей нават недасканалае дзеянне, чым дасканалая бяздзейнасць. І лепей працаваць і нешта рабіць, і што маленькія крокі у выніку вядуць да вялікай справы. Вада камень точыць. І Іван Луцкевіч таксама лічыў, што пры любой уладзе можна працаваць і неабходна працаваць на беларушчыну. Як Іван Луцкевіч казаў Клаўдыюшу Душэўскаму, аўтару дзяржаўнага сцяга БНР, з паршывай авечкі хоць воўны клок. Это значыць, пры любой уладзе. І пры расійскай, і пры нямецкай, і пры польскай, і пры літоўскай можна працаваць і варта гэта рабіць. І Іван Луцкевіч паказаў, што заўсёды можна дасягаць поспеху, які сапраўды будзе ацэнены толькі нашымі нашчадкамі. І вось Іван Луцкевіч разам з братам Антонам засноўвае «Нашу Ніву» у Вільні, пачынае выдаваць гэтую газету. Пачынаецца нашаніўскі перыяд, адзін з найважнейшых у гісторыі Беларусі. Сам Іван актыўна ездзіць па Беларусі, стварае сетку карэспандэнтаў, а яшчэ займаецца тым, што ў яго лепш за ўсё атрымоўваецца. Ён купляе і прадае прадметы старыны, калекцыі. А за грошы падтрымоўвае газету «Нашу Ніву», на якую за ўвесь час яе існавання спатрэбілася 40 000 рублёў расійскіх. Уявіце, гэта вялізныя грошы для таго часу. А Іван Луцкевіч
мог быць багацеем, заможным чалавекам, а ў выніку усю сваю дзейнасць, усе свае сродкі накіроўвае на падтрыманне маладых аўтараў, напрыклад, Янкі Купалы, Максіма Богдановича, Якуба Коласа. Усім ім ён намагаецца чымсьці дапамагчы рублём, каб яны рабілі тое, што умеюць, для чаго прыйшлі ў гэты свет – пісаць па-беларуску. Іван Луцкевіч дзейнічае вельмі паспяхова. В часы Першай сусветнай вайны гэтая дзейнасць яшчэ стала больш плённай, таму што з'явіліся новыя магчымасці, нягледзячы на вайну. Напрыклад, ён адзін з пачынальнікаў таварыства бежанцаў дапамогі беларусам, якія вымушаныя былі пакінуць радзіму і з'ехаць падалей і апынуліся ў цяжкім становішчы. Гэтае грамадскае аб'яднанне дазволіла пашырыць сетку беларушчыны за межы Беларусі, напрыклад, у Пецярбург, дзе ў далейшым менавіта з такой арганізацыі, як з таварыства бежанцаў, пачнецца новы этап беларускай справы, які завершыцца 25 сакавіка 1918 года абвяшчэннем трэцяй устаўной граматы ў Менску пра незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Іван Луцкевіч на той час ужо моцна хварэе. Сухоты з'ядаюць яго. Але напярэдадні гэтай важнай даты ён у халодным, з разбітымі шыбамі вагоне разам са сваім братам і віленскімі беларусамі прыязджае з Вільні ў Менск і угаворвае розных беларускіх актывістаў, розных поглядаў, што вось нашае акно магчымасцяў, што неабходна абвесціць незалежнасць. Всю ноч ідуць размовы і ўрэшце на раніцу 25 сакавіка гэты важны акт нашай гісторыі, які ў далейшым прывядзе да таго, што бальшавікі пайдуць на абвяшчэнне Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі, здарыўся. Але здароўе Івана Луцкевіча было падарвана канчаткова. Па вяртанні ў Вільню ён ужо не можа хадзіць, ляжыць. Ляжыць у Вільні на ложку на Віленскай 33, куды да яго ўвесь час прыходзяць беларусы. Прыходзяць паразмаўляць і бачаць, у якім цяжкім стане іх правадыр, рухавік беларускага адраджэння. У красавіку 1919 года Вільню займаюць бальшавікі. Прычым сам Іван Луцкевіч даволі прыхільна да іх ставіўся, лічыў, што яны робяць важную для тэрыторыі былой Расійскай імперыі справу, праводзяць і ствараюць рады, праводзяць і ладзяць дэмакратызацыю. Ён яшчэ не прадбачыў тое, да чаго гэта ўрэшце прывядзе. Але ў выніку, калі бальшавікі занялі Вільню, яны прыйшлі і па Івана. Пабачыўшы на яго цяжкі стан, махнулі рукой, сказалі, што і сам здохне, навошта цягаць гэтае цела, і сышлі. Але калі Вільню занялі палякі, нарачоная Івана Луцкевіча Юліяна Менке, прадстаўніца слыннага віленскага нямецкага роду прадпрымальнікаў, угаварыла нарэшце Івана выправіцца на лячэнне разам з яе сястрою Лялі, якая таксама хварэла на сухоты, у Закапаны. Некалькі месяцаў прыйшлося рыхтаваць гэтую вандроўку, і нарэшце 16 чэрвеня 1919 года Іван, які сам ужо не ходзіць, яго носіць актывіст беларускі па мянушцы Змагар Чарапук. Ён пераносіць яго спачатку у аўтамабіль, які едзе з Вільні да Ліды, а адтуль рушыць з Ліды на Варшаву цягніком. Але ў Варшаве праблема. Івану Луцкевічу і Ляле Менке не знаходзяць, дзе ўладкавацца, нягледзячы на тое, што там працуе беларускі камітэт. Ёсць беларускія актывісты. Але яны не знайшлі магчымасці дапамагчы свайму правадыру. У выніку Івану Луцкевічу
дапамог фурман, які прывёз знаёмы габрэй, уладкаваў Івана на некалькі дзён у невялічкую гасцініцу. Невялічкі пакойчык на некалькі чалавек, дзе Іван Луцкевіч чакае беларусаў. Ён хоча паразмаўляць і разумее ў глыбіні душы, бачна, што гэта яго апошнія месяцы. Калі ён з'язджаў з Вільні, доктар сказаў яго нарачонай Юліяне Менке, што гэта дарога ў адзін канец, назад ён не вернецца. І вось Іван чакае. Ніхто не прыходзіць, акрамя Браніслава Тарашкевіча, які ў далейшым накіроўвае да Івана знаёмых яму палякаў. Вось нарэшце 21 чэрвеня ў 20:30 цягнік з Варшавы рушыць да Закапаны. Чарапук дабіваецца таго, каб Івану выдзелілі асобнае купэ. Ён прыязджае на наступны дзень у Закапаны, якое сустракае яго лёгкім дожджыкам, прыемным, цёплым, летнім надвор'ем. Іван цэлы тыдзень жыве на ўздыме, ён адчувае прыліў моцы. Здавалася, што ўсё, ён верыць, што зараз падлякуецца і зможа да канца года вярнуцца ў любую Вільню, працягнуць беларускую справу, якой неабходна дапамога, тым больш, што яго брат Антон у гэты час у Парыжы на мірнай канферэнцыі намагаецца данесці сусветным дзяржавам пра неабходнасць падтрымкі Беларусі. Але, як мы сёння ведаем, нічога з гэтага не выйшла. Іван Луцкевіч праводзіць свае апошнія 2 месяцы у слынным санаторыі Длускіх у Касцельску. Менавіта сюды па просьбе Лялі Менке прыязджае 13 жніўня яе сястра Юліяна, нарачона Івана, паколькі Юліяна цяпер ведае. Івану засталося зусім нямнога. Сястра даслала ёй у Вільню тэлеграму. І Юліяна хутка паехала у Закапаны. Па дарозе яна наведалася ў Варшаву паразмаўляць з дзеячамі беларускага камітэта і сказаць, што гэта, хутчэй за ўсё, апошнія дні жыцця Івана і варта будзе наведаць яго пахаванне. Чаго варшаўскія беларусы так і не зрабілі. Калі прыязджае Юліяна, слёзы на вачах у Івана. Ён вельмі рады і ўсё больш разумее, што гэта апошняя магчымасць для іх пабачыцца. Ён робіць прапанову Юліяне і кажа, што калі яны вернуцца ў Вільню, то абавязкова зладзяць вяселле. Але гэтага ўжо не адбылося. Іван памёр увечары 20 жніўня. Апошнімі яго словамі быў зварот да нарачонай. «Ты добрая», – сказаў ён і заснуў. Заснуў, каб больш не прачнуцца. Юліяна Менке наступныя дні займаецца справамі Івана. Рыхтуе метрыку пра яго смерць, рыхтуе яго пахаванне разам з сябрамі Міхалам і Астапам, украінцамі, якія таксама тут лікаваліся. І вось 23 жніўня у чаканні прыезду беларусаў, што яны прыедуць, што прыедзе і Антон Луцкевіч, каб у апошні шлях суправадзіць брата, але нічога гэтага не адбываецца. Напісала ў сваіх успамінах Юліяна Менке пра апошні шлях Івана Луцкевіча у Закапаны на новых могілках па вуліцы Новатворскай. Гэтая магіла знаходзілася там да 1963 года. Яна была пашкоджаная ў часы Другой сусветнай вайны, і пасля таго, як за яе не заплацілі, на месцы, дзе быў пахаваны Іван Луцкевіч, з'явілася новае пахаванне. І магіла Івана Луцкевіча была страчана. У 1972 годзе Мар'ян Пецюкевіч наведаў Закапаны, гэта трэці кіраўнік беларускага музея ў Вільні, пасля Івана і Антона Луцкевічаў. Менавіта Пецюкевіч знайшоў месца, дзе быў пахаваны Іван Луцкевіч.
і заўважыў, што на гэтым месцы на той час знаходзілася магіла сям'і Зялінскіх. Пра магілу Івана Луцкевіча я атрымаў афіцыяльныя дакладныя звесткі. Яна пасля вайны разбураная, на ёй пахавана нейкая Каміля Зелінская. І ёй пастаўлены помнік. Дык вось, месца, дзе спачуваюць косці Луцкевіча, вядомае, але на тым месцы помніка нельга паставіць. За недагляд магілы віна спадае на ваенныя падзеі і абыякавасць да гэтай справы беларускага грамадзянства, пражываючага ў Польскай Народнай Рэспублікі. А фактычна помнік трэба было паставіць яшчэ перад вайною. Сапраўды, помнік так і не быў пастаўлены. Хоць, напрыклад, у беларускім жыцці, дзе быў надрукаваны здымак пахавання Івана Луцкевіча, таго, які замовіла Юліяна Менке, пісалася пра хуткі пераезд, прывоз парэштак Івана Луцкевіча ў Вільню. І гэтага не адбылося. Не была выканана яго апошняя мара спачываць у Вільні. Усё праз пачатак польска-савецкай вайны. А пасля гэтай вайны беларускім дзеячам ужо было не да парэштак свайго правадыра і аднаго са сваіх галоўных рухавікоў і лідараў. Гэтая мара Івана Луцкевіча так і не была спраўджана. Яе паспрабаваў выканаць Олег Латышонак. У 1991 годзе ён наведаў Закапаны і знайшоў запісы пра пахаванне і смерць Івана Луцкевіча. Але там не была пазначана дакладнае месца, дзе ён спачыў, дзе шукаць Івана Луцкевіча. Але Олег Латышонак знайшоў запіс якраз пра Зелінскую. Сам ён сабраў трохі зямлі з гэтага пахавання і завёз у Вільню, дзе адбылося сімвалічнае пахаванне Івана і Антона Луцкевіча, які загінуў трагічна ў савецкім лагеры на могілках Росы. 18 траўня ў Вільні на могілках Роса быў урачыста перазахаваны прах пачынальніка беларускага нацыянальнага адраджэння Івана Луцкевіча. Канешне, прах там не быў перапахаваны. Прысутнасці шматлікіх гасцей з Горадні, Полацку, Менску і іншых беларускіх гарадоў, а таксама віленскіх беларусаў. Там была пахавана толькі зямля. І на гэтым месцы у 1993 годзе паўстаў вядомы сёння помнік Івану і Антону Луцкевічу, і фактычна кенатаф. Але ў 2021 годзе беларускія актывісты наведалі Закапаны і знайшлі тое месца, дзе пахаваная сям'я Зялінскіх. Як высветлілася, ў 2015-16 годзе на тым самым месцы паўстала трэцяе пахаванне. І уяўляеце, парэшткі Івана Луцкевіча ляжаць пад двума іншымі пахаваннямі. Канешне, пры жаданні можна было б усталяваць там нейкі хоць сімвалічны помнік у памяць пра Івана Луцкевіча, які фактычна стаяў ля вытока ўсяго таго, што мы сёння маем. Або в ідэале нават правесці эксгумацыю гэтых парэштак. Але для гэтага неабходна 100% упэўненасць у тым, што менавіта на гэтым месцы спачываюць парэшткі Івана Луцкевіча. Побач знаходзяцца 3 магілы людзей, пахаваных у 1920 годзе. Каб знайсці здымак, на якім маецца адна з гэтых магілаў, і было б бачна магілу Івана Луцкевіча або гэтае месца да 1963 года, гэта б магло б дапамагчы у пацверджанні магчымасці для будучай эксгумацыі парэштак Івана Луцкевіча. Тут ляжаць і спачываюць побач Людвік Бахнакевіч, Рамуальд Сабаткоўскі, родам з Менску, які памёр 4 мая 1920 года ў Закапана. І вядомы для свайго часу мастак Уладзімір Блоцкі. Калі б нейкія фотаздымкі з гэтымі магіламі людзей, якія ў свой час наведавалі гэтае месца, або, магчыма, у добрай якасці фотаздымак пахавання Івана Луцкевіча, то, магчыма б, гэта б найхутчэй стала б тым доказам, які б дазволіў правесці эксгумацыю парэштак Івана Луцкевіча. А так, і сёння ён нават не мае
узгадкі на яго магіле, пра тое, што ён там спачувае. А як было б добра, каб беларусы, якія едуць у Закапане, наведалі не толькі марское вока, але і пабывалі б на магіле Івана Луцкевіча на вуліцы Новатворскай. Ось у гэтым квадраце. Гісторыя Івана Луцкевіча – гэта гісторыя поспеху, сапраўднага поспеху, таго, што нават невялікія дзеянні могуць прывесці да вялікіх зрухаў. Гэта гісторыя пра тое, як чалавек не здаецца і проста робіць сваю справу. Вось гэтага нам бракуе. Больш рабіць і менш гаварыць. Гэта гісторыя пра тое, як мы недастаткова цэнім нашых актыўных дзеячоў. Тыя, хто робіць беларускую справу, распаўсюджвае беларускасць. Як, напрыклад, Мікіту Мелказёрава, што адышоў ад нас амаль у тым жа самым узросце, што Іван Луцкевіч заўчасна. Але яго ўнёсак, як і ўнёсак Івана Луцкевіча, застанецца для нашчадкаў. І яшчэ Іван Луцкевіч паказаў, што не варта чакаць ідэальнага моманту. Добрыя моманты існуюць цяпер і зараз. І трэба проста іх актыўна выкарыстоўваць. Давайце рабіць гэта разам. Як казаў адзін з нашых вядомых дзеячоў, давайце беларусець разам.